Прывітанне сябры, гэта Антаніна, і гэта ўжо 7-ы выпуск майго відэаэксперымента, дзе я вучуся размаўляць па-беларуску, а таксама монтаваць відэа. У гэтым влозе у нас з вами спакойны настрой. Спачатку я покажу трошки распакавання. Так, асістэнт мне і там дапамагаў. А потым мы перанесемся ў вячэрні Мінск. Мне захацелася паказаць, што Мінск бывае. Вось што ты робіш? Што ты робіш? Калі ласка. Ты мне ўсё тут да пакажаш. Усё, давай. Ой, ну і што мы так будзем расказваць? Што там адбылося? Зараз іду ў Озон забіраць свае заказы. Поглядим. Потом мини-распаковочкой. Мини-распаковка, что там мы будем. A few moments later. Так, я забрала пакет, але ён нейкі цяжкі атрымаўся. Я не разлічыла свае сілы. Вось і як ты будзеш гэта ўсё рабіць, калі тут жываціна хоча распакоўку зрабіць? Хроль, чаго ты там забыўся? Ага, ўсё, сыходзь. Зараз будзем спрабаваць рабіць распакоўку ўсіх тых рэч, якія я замаўляла на Озоне. Пачну вось з гэтага варэння. Я яго ўжо спрабавала, але вам пакажу вось такое абрыкос без цукру. Я шукаю зараз варэнне, якое будзе смачным, без цукру, і каб яно было падобна на варэнне, бо я замаўляла з другой садавіной. Я замаўляла з другой садавіной маракуя ці манга, что-то такое, нешта такое. І там было больш падобна да желе, нейкае такое, по консистенции, не варэнне падобнае. А я люблю, каб вось на тваражок, варэнне як хатняе. Гэта больш падобна, бо ну, вот, абрыкос, ён такі сам па сабе, як варэнне, вось гэтыя пражылкі, гэтыя сам плод. Ну і магчыма яшчэ вось гэтат падсласціцель. Подсластитель. Треба поглядеть. Подсолодвальник. Подсолодвальник. Так, сало, там есть сало. Подсолодвальник. Іншы. Так, магчыма, гэта тое же. Так само на консистенцию нейкі мае дачыненне нейкае. Так, потым гэта паперкі мае крафтавыя. Гэта мне патрэбна, каб рабіць падарунашкі. Новы год на носу, так, і у мяне ёсць такая традыцыя, кожны год раблю для родных адвент-календары, такія індывідуальныя, так, бо я ведаю іх захапленні, ведаю іх інтарэсы, і такі унікальны кожны раз атрымліваецца адвент-календар. Так, гэта папера, так, конверты, так, ну і калі атрымаецца, таксама вам пакажу, як я буду рабіць адвенты. Вось, для родных ужо сярэдзіна лістапада, трэба хутчэй займацца гэтым. І тут астаўся азіяцкі блок. Ого! 815! Ну, нешта я вялікую замовіла шрірачу. Так, раней менш, але
Будем есть такі. Ага, вось гэта такая карэйская паста. Качудзян. Неверагодна, і вось мне здаецца, яна менавіта робіць ежу такой карэйская падобная. Ну і таксама лапша грачышная. Лапша. Так і будзе лапша. Локшина. Так. Локшина. Грачышная. Лапша. Локшина грачышная і рысавая. Ніколі не спрабавала. Але магчыма ў гэты раз. Нешта азіяцкае. Ну, з вами будем гатаваць. Вот так, я гэта спрабую. Ну що, на гэтым ўсё. Дзякуй. В себе развитие сюжета. Ось калі я казала пра Мінск шматпавярховы, я мала на ўвазе вось такі там. Яшчэ не ведаю, што гэта б'юці-рум у кантэксце The Hype, але якія люстры я бачу. Адзенне, але мяне цікавіць не гэта, я бачыла цікавага посетителя. Потом вспомню. О! Дякую, што даглядзелі гэтае відэо. Паставце лайк і падабайку. Напішыце каментар, бо гэта прасоўвае беларускамоўнае відэо на ютубе. Да сустрэчы ў наступным блозе. Знак зодиака, интересно, так и будет?